Я отгадала. Жесть. Жесть. Цудоўнае слово у нашем кроссворде. Давайте далее разгадывать. Так. Ой, Яночка, мы так загулялись, что забылись с глядачами повитаться. Давайте худенько выправим помылку. Пробачьте нас, коли ласка. Добрый вечер, наши любые. Вы любите кроссворды разгадывать? А у нас сегодня слово, связанное с прыгажостью и с девчинками. Можете допомагать нам отгадывать. Яночка, гляди. Круглые предметы невеликого померу, з бурштину, шкла, з дірочкой посередине для протягивания нитки. Кольки літр? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тады я здогадалася. Гэта патерки. Так и запишите. Ага. Терки. Ой, кто тут? Феечка, осторожно! До нас некий незвычайный гость завітал. Спадзяюся, ён не кусается? Что ты, Яночка? Гэта вельмі добрый гость. Просто размаўляе ён на незразумелай для нас мове. І мы не ведаем яго мовы. Гэта не бяда. Мы ж не выганем паважанага гостя. Ой, феечка, здаецца, наш гость спужаўся. Думаю, што гэта сірена азначае дзякуй на яго мове. Феечка, а пра што мы з гостем гаварыць будзем, калі ён нічога не разумее? А у мяне ідэя. Давай, Яночка, прапануем яму кніжкі на розных мовах, можа, якую-небудзь ён пазнае. Паглядзіце, паважаны гость, можа, што-небудзь вам будзе зразумелым. Speak English, parlez-vous français. Sprechen Sie Deutsch? Кніжкі, на жаль, нам не дапамаглі. Феечка, давайте мы яго пачастуем. І праўда, мы ж гасцінныя. Частуйцеся, калі ласка, паважаны гость. Частуйтеся. Я разумею, што нашаму госцю ўсё спадабалася. І, здаецца, ён просіць яшчэ. Бачыш, салодкая працуе лепш любога перакладчыка. Цяпер трэба прапанаваць яму якую-небудзь гульню. Мы ж гасцінныя. Ну, кроссворд наш гость, на жаль, з намі не зможа адгадваць. Феечка, а з кім мы будзем гуляць, гость знік? Ой, феечка, а ці не запрашае нас гость пагуляць у хованкі? Так, але час зараз позні, і ў мяне іншая, больш карысная прапанова. Якая? Мы навучым нашага гостя беларускай мове. Ой, як я люблю настаўніцай быць! І пачнем мы з нашых чароўных слоў. Як з чароўных? Ну як, Яночка, ты забылася пра чароўныя словы, якія нават маленькія ведаюць. Гэта ветлівыя словы. Так, сябар, будзеш з намі беларускую мову вучыць? Маё любімае слово дзякуй. Дзякуй, паважаны гость, што завітаў да нас. Вам падабаецца слово дзякуй? Дзякуй, дзякуй, дзякуй. Ура! У нашага гостя атрымалася дзякуй сказаць. Дзякуй самае цудоўнае і чароўнае слова. А калі ласка атрымаецца сказаць? А давай праверым. Трымайце, калі ласка. Калі ласка, пагуляйце. Калі ласка. Ой, феечка, у яго зноў атрымалася. Дзякуй. Цудоўны вучань і цудоўны гость. А вы надоўга да нас? У нас такая мова прыгожая. Мы з задавальненнем павучым усіх. Дзякуй, дзякуй, дзякуй. Калі ласка. Яночка, і гэта правільна, што мы пачалі вучыць мову з чароўных слоў. Калі ласка. Феечка, а
наш гость не просить зараз мультфільм показати? Мне таксама падалося, што наш гость нешта просіць. Ви правильно здогадалися. Ой, хто гэта гаворыць? Голас нашага Цёмы. Ну, Тьома, а ви одразу не здогадалися? Цёмачка, а навошта ты такі спектакль зрабіў? Я давно мару полететь на далекую планету. Хочу повучиться знаходить агульную мову з усімі. І цяпер ты ведаеш, што чароўныя словы і усмешка дапамагаюць у гэтым. Ведаю. І калі ласка, ну давайте уже мультфільм. Давайте. Мультфільм. Дякую вам за мультфільм. Ну а зараз, калі ласка, Бяжыце чысціць зубкі і тварыкі мыць. шароўных усім сноў. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, каля мамы, тихо-тихий